Вось паглядзіце яшчэ, што я тут знайшоў. Тут на паўночным беразе возера званае ёсць бабровая хатка. Даволі высокая, на 10 такая можа пад 1,30 м, можа і 1,40 м. Так дакладна не скажу, бо лінейкі няма, але яна дакладна больш за метр. І знаходзіцца яна на самым беразе. Вось сама хатка, а тут ужо пачынаецца возера. 10 на 3 кіламетры, можа на 2, дакладна, 2-3 кіламетры возера. Вось такая тут водная прастора, рыбы шмат. Рыбакі ходзяць і бабры таксама ядуць рыбу. І тут, калі вот так приблизиться, калі тут вот так вот побліжэй, тут можна заўважыць нейкія сляды. Не ведаю, ці гэта бабровыя сляды, ці хтосьці іншы тут бегаў, але нехта тут ходзіць па самой хатцы. Вот такія вось сляды. Мне падаецца, што гэта кот. Можа, кот бегаў. Тут же вёска непадалёку, можа, і каты бегаюць. Хто ведае, тут напішыце ў каментарах.